Вітаю, дорогие сябры, з вами Андрей Хаданович, і сёння мы пагаворым пра літоўскую літаратуру. Літоўскую літаратуру ў зусім свежых, недаўніх, актуальных беларускіх перакладах. У перакладах, якія робяцца кнігамі, і кнігі гэтыя, а дзве вы бачыце проста побач са мною, кнігі гэтыя узбагачаюць ужо беларускую літаратуру, робяцца часткай нашага культурнага працэсу, робяць нас багацейшымі, выпрабоўваюць нас як чытачоў. Прычынаў цікавіцца літоўскай літаратурай і чытаць пераклады з літоўскай літаратуры шмат. Назаву наўскідку хаця б некалькі. Гэта геаграфічная блізкасць, гэта надзвычайная гістарычная блізкасць, цэлыя стагоддзі супольнай гісторыі. Гэта блізкасць культуры і блізкасць тэмпераментаў. Літовец, безумоўна, усміхнецца там, дзе усміхнецца беларус, настолькі ж сама стрымана, як і мы. Літовец ці літоўка хлюпне носам ці расплачацца там, дзе гэта зробіць беларус ці беларуска, ці, магчыма, таксама стрымаецца. Зусім недаўна мой сябра, прыўкрасны літоўскі драматург і празаік Марыюс Івашкевічус, літовец у значнай ступені беларускага паходжання, заўважу, на сустрэчы з нашымі студэнтамі у ЕГУ сказаў так: сучасная Літва і сучасная Беларусь, літоўская культура і беларуская культура – гэта як бы два ствалы, два камлі, якія растуць з аднаго супольнага кораня. Што найгорай, не памятаючы пры гэтым пра супольнасць гэтага кораня. Але між намі не толькі дзяржаўная мяжа, але і мяжа між еўразвязам і НАТО і краінамі, якім пашанцавала меней. Пасля 20-го году фактор блізкасці узмацніўся яшчэ тым, што дзесяткі і дзесяткі тысяч беларусаў апынуліся ў Літве пасля турмы альбо перад страхам турмы, змушаныя пакінуць радзіму. І цяпер, ідучы па Вільні, асабліва па цэнтральных вуліцах, я перыядычна чую беларускую мову знаёмых і ўсё часцей незнаёмых мне людзей, вітаюся з сябрамі і прыяцелямі. Беларусы жывуць у Вільні, жывуць у Коўне, жывуць у Клайпедзе. Болей беларусаў выехала хіба што толькі ў Польшчу. Таму не выпадкова, што пэўныя спецслужбы, ліючы ваду, вядома, на чый млын, робяць усё, каб пасварыць беларусаў і літоўцаў. Ці прынамсі зрабіць жыццё сённяшніх беларусаў у Літве максімальна дыскамфортна. Адсюль усе гэтыя нееглыя мыльныя бурбалкі, звязаныя з літвінізмам. Разам з тым, падстава для любых неразуменняў яна ж у недастатковым веданні аднаго. Прычым, калі ў дачыненні з іншымі суседзямі беларусы маюць права наракаць на дыспрапорцыю ва ўзаемным інтарэсе і веданні не на карысць беларусаў, мы ведаем польскую культуру і цікавімся польскай культурай відавочна больш, чым палякі нашай, мы бадай што ведаем пра сяброў украінцаў болей, чым яны пра нас. Ці не адсюль крыўды і канфлікты часоў вайны. Затое у сітуацыі з Літвой і літоўцамі я б сказаў наўпрост супрацьлеглае. Мы ведаем пра Літву, літоўскую культуру, літоўскую літаратуру яшчэ меней, чым яны пра нас. Можа быць таму, што падобная да расійскай беларуская мова празрыстая і амаль зразумелая для вуха літоўца, а мы без спецыяльнай лінгвістычнай падрыхтоўкі не дамо сабе рады з сучаснай літоўскай мовай. Можа быць, калі гаворка пра літаратуру, таму, што ў Літве былі і ёсць беларусісты, перакладчыкі і перакладчыцы, здольныя пераствараць нашу літаратуру з арыгіналу, як цудоўная Альма Лапінскене. Альбо паэты Владас Бразюнас, Вітас Декшніс, Марыюс Бурокас, якія любяць і ўмеюць перакладаць беларускую паэзію і даўно і паспяхова робяць гэта з арыгіналу. Даўно пара мяняць гэтую дыспрапорцыю на
нашу карысць, тым прыемней казаць пра пазітыўныя змены, пра тое, што цягам усяго некалькіх гадоў найлепшыя, найбольш улюбёныя чытачамі, што паказваюць розныя апытанні і рэйтынгі, як мінімум 4 цудоўныя літоўскія аўтары і, адпаведна, кнігі, пераствораныя па-беларуску. Я пералічу і зусім лаканічна прааналізую гэтыя 4 пазіцыі, але дадам да іх 5-ю, ці дакладней 1-ю, бо з яе і пачну, сказаўшы пра папярэдніка гэтых сённяшніх сімпатычных працэсаў. Вось жа наш знакаміты культавы паэт Алесь Разанаў, які быў яшчэ і перакладчыкам літоўскай паэзіі, прозы, драматургіі і рабіў гэта з арыгіналу. Так, Алесь Разанаў пераклаў раман знакамітага літоўскага класіка Йонаса Авіжуса «Час, калі пусцеюць сядзібы» 1989. Так, Алесь Разанаў не раз перакладаў літоўскага аўтара па імені Казіс Сая, перакладаў ягоную драматургію і п'еса «Клеменс» трыумфальна шла ў Беларусі, а потым выйшла асобным томікам у выдавецтве Логвінава ў зборы твораў Разанава. Так, у мастацкай літаратуры яшчэ ў 1982 годзе выходзіла дзіцячая кніжка Казіса Сая «Гэй, хавайцеся». Забаўная, цікавая кніга пра гномаў. Памятаю, як у захапленні гадоў з 10 таму чытаў яе ў голас маёй дачцэ, і яна атрымлівала неабыякую радасць. Так, Алесь Разанаў пераклаў шмат цікавай і густоўнай літоўскай паэзіі 20-го стагоддзя. Напрыклад, вершы Юстінаса Марцінкевічуса. Зборнік яго паэзіі зусім нядаўна, у 2019 годзе, выйшаў у кніжнай серыі «Паэты планеты» у выдавецтве Коласа. А трохі раней, у добрыя гады беларускай незалежнасці, у 1992 годзе, выйшаў проста фантастычны зборнік «Белы замак на гары». Зборнік з 3 літоўскімі аўтарамі пад адной вокладкай. Напрыканцы савецкі класік Эдуардас Межэлайціс і такія рэчы, у прынцыпе, не дзіўныя, яны чаканыя, а вось перад ім і ў большым аб'ёме пад той жа вокладкай 2 жывыя на той момант геніяльныя літоўскія аўтары Сігітас Геда і Марцэліус Мартинайтис. Пасля з'яўлення гэтай кнігі шмат беларускіх эстэтаў захапіліся баладамі Кукуціса. Хто такі Кукуціс? Кукуціс – альтер-эго Марцэліуса Мартинайтиса. Вясковы, дзіўнаваты, самаіранічны Сакрат з шмат у чым наіўным, а шмат у чым хітраватым позіркам на жыццё. Маска паэта, праз якую лягчэй яшчэ ў савецкія часы паказаць абсурд рэчаіснасці, а з іншага боку і яе глыбіню. Балады Кукуціса, якія настолькі захапілі Алеся Разанава, што ён не проста пераклаў падборку гэтых вершаў, але і стварыў некалькі сваіх баладаў па ўзоры Мартинайтиса. Такім чынам з'явіўся і наш беларускі Кукуціс. Такіх твораў у кнізе штук з 8, Алесь Разанаў толькі маленькай зорачкай пазначаў, што вось гэтыя творы напісаныя перакладчыкам. Але хто з чытачоў чытае гэтыя маленечкія зорачкі? У сваім выпуску пра Алеся Разанава я калісьці паказваў вам іранічнага разанаўскага псеўда Кукуціса, а зараз дазвольце прачытаць некалькі радкоў сапраўднага Марцэліуса Мартинайтиса па-беларуску у перастварэнні Разанава. Кукуціс на жэмайцкім гасцінцы. Едзе Кукуціс на возе па жэмайцкім гасцінцы і дзівуецца ў голас. Як жа Літва падобная на Літву? Як бярозы падобныя на бярозы? А неба, яно такое літоўскае, зусім як неба панад усёй Літвой.
І адкуль бярэцца гэтае падабенства? Усё, пра што не падумаеш толькі, пра што не ўспомніш, заўсёды падобнае на Літву. Кукуціс развязвае торбу з аўсом і цэдзіць авёс паміж пальцаў, злезшы з воза. Бярэ і раскрышвае грудку зямлі, аглядае расколаты камень і ніяк не даўмеецца, у чым тут справа, у чым яно, гэтае падабенства ўсёй Літвы на Літву. І ніхто не змог вынішчыць гэтае літоўскае падабенства. Колькі воінаў прагрукацела па жымаецкім гасцінцы, а ўсё адно застаецца неба, падобнае на Літву. Пэўна, мяркуе Кукуціс, калі куды і паедзеш, усё, пра што не падумаеш, будзе падобнае на Літву, на неба, на зерне, якое цячэ паміж маіх пальцаў на бураковае поле, што ад жанчын цвіце. Паспрабуйце адзін мысленчы эксперымент памяняць слова Літва на Беларусь, і вы пабачыце, што па сваім паэтычным тэмпераменце мы не так і далёкія адно ад аднаго. Дзякую Алесю Разанаву за некалькі бліскучых крокаў у збліжэнне Літвы і Беларусі. А мы пагаворым пра крокі наступныя. У 2018 годзе у выдавецтве Логвінаў з'явіўся адзін з найвялікшых літоўскіх раманаў ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Гэта і проста важкая таміна на 660 сторонак, і гэта, што нашмат важней, адна з галоўных кнігаў пра Вільню у літоўскай літаратуры 20-го стагоддзя. Кніга нонканфармістская, кніга балюча іранічная і самая іранічная, кніга, безумоўна, магічная. Аўтар Річардас Гавяліс, альбо, як стаіць на беларускай вокладцы, Річард Гавяліс. Перакладчыца, віленчанка, з дзяцінства, натуральна, двухмоўная Паўліна Вітушченка. Беларускае выданне мела адметную вокладку, што адразу ўзяла дызайнерскую прэмію імя Міхала Анімпадыстава. Наклад быў такі невялікі, што кніга адразу ператварылася ў бібліяграфічны рарытэт, але не спяшаемася кусаць локці, бо працягам зрабілася электроннае выданне, даступнае нам проста зараз. Цікавы эксперымент, што гэтае электроннае выданне як бы патроенае. Кніга існуе на выбар спажыўца адразу ў 3 графічных разнавіднасцях. Хочаце віленскі покер Гавяліса беларускай лацінкай? Жадаеце класічным правапісам Тарашкевіцай, а хочаце нарматыўным правапісам Наркамаўкай. Сам раман, паўтаруся, грунтоўнае і цудоўнае нонканфармісцкае даследаванне Вільні часоў застою. Пісалася ў брэжнеўскія часы, але надрукаваць сваю кнігу аўтар змог толькі ў 89-м годзе. Галоўны герой, бібліятэкар і ветэран савецкага лагеру, заўважае навокал дзівосы. Навокал з'яўляецца ўсё болей людзей, пазначаных у жыву беларускі мем, усеагульнай млявасцю і абыякавасцю да жыцця. Людзей, якія тупеюць, чые вочы згасаюць. Людзей, якія расплываюцца і дэфармуюцца. Людзей, якія пачынаюць механістычна рухацца быццам лялькі, марыянеткі. Гэткая усеагульная зомбіфікацыя. Хоць герой, не ведаючы гэтага моднага галівудскага слова, ужывае свой тэрмін, называе такіх хворых людзей канукі. Герой праз застойна-брэжнеўскую оптыку углядаецца ў папярэднія гістарычныя слаі Вільні горада палімпсэсту. Дазвольце нешта працытаваць для вас па-беларуску за пасярэдніцтвам Паўліны. Вільня – гэта мноства гарадоў, пасцеленых адзін на аднаго. Археалагічнымі слаямі тут злегла не толькі зямля, і час, і паветра, і мова. У тым жа месце тояцца і ператвараюцца адзін у аднаго
культурныя слаі усходу і захаду. Вільня то мяжа, дзе счапілася расійская экспансія і еўрапейскі дух. Тут сутыкнулася і змяшалася міжсобку ўсё на свеце. Вільня – вялізны коктейль багоў смугі. Калі горад мог бы існаваць самотны, без людзей, то Вільня была б горадам усіх гарадоў. Першыя беларускія рэцэнзенты кнігі, напрыклад, пісьменнік і журналіст Сергей Астраўцоў, з сумам заўважылі адну тэндэнцыю. У віленскім суплёце як бы не хапае ці недастаткова праяўленая беларуская партыя. Пра беларусаў альбо нічога, альбо зверху ўніз штось паблажлівае. Адзіная беларуска ў рамане Стэфа, Стэфанія не прайшла паўнавартаснага шляху ад тутэйшасці да нацыянальнага самаўсведамлення. Гераіня пасіўная, пакорлівая лёсу, часам зайздросціць літоўцам, але не робіць нічога, каб выгадна самавылучацца. А мы ўсе былі невядома што. Тутэйшы, паўтаралі мужыкі, калі падчас перапісу пасля вайны ў іх пыталіся пра нацыянальнасць. Маўляў, мясцовыя мы, а што яны яшчэ маглі сказаць? Я і дагэтуль не ведаю, якой часцінай я, полька, якой беларуска. На магчымыя крыўды з гэтага боку можна запярэчыць. Аўтар у сваёй бязлітаснай кніжцы не шкадуе нікога. Ні чужых, ні найперш сваіх. Самога сябе. Ён сарваў з мяне сукенку, разадраў яе на дробныя шматкі, агледзеў позіркам прафесіянала і сказаў, што на выставе пакажа мяне. Голую, абмазаную гаўном, абклееную знойдзенымі ў прыбіральні шкуматамі газеты і назаве гэта Літва. Годам пазней, у 2019-м, у згаданай уже серыі ў выдавецтве «Коласа» «Паэты планеты» выйшла невялічкая, але тым не менш важкая кніга, зборнік выбранай паэзіі Томаса Венславы. Бліскучага паэта, эсеіста, вядомага дысідэнта, глыбокага знаўца літаратуры, мабыць, найвядомейшага на сёння ў свеце літоўскага паэта. Венслава дысідэнт, Венслава праваабаронца уваходзіў у хельсінскую групу і быў за гэта у 1977 годзе высланы з СССР. Венслава паспяховы універсітэцкі выкладчык у Амерыцы. Венслава сябра ці добры знаёмы цэлага сузор'я нобелеўскіх лаўрэатаў. Паляка Чэслава Мілаша, ірландца Шэймаса Хіне, расійскага эмігранта Іосіфа Бродскага. Томас Венслава – паэт, чыя паэзія аніколькі не губляецца на фоне усіх пералічаных. Кніжная навінка ў 19-м годзе прэзентавалася на фестывале інтэлектуальнай кнігі. Прадмова прэзентавалася з удзелам самога аўтара, які спецыяльна прыехаў у Менск. Прыехаў і выступаў у таварыстве сваіх беларускіх перакладчыкаў Лявона Баршчэўскага, Алеся Разанова і аўтара гэтых словаў. Пакажу вам у сваім перастварэнні два вельмі важныя вершы Венславы. Адзін з іх называецца «Верш для сяброў», напісаны ў 1968 годзе і ёсць водгукам на вельмі важную падзею. 25 жніўня у Маскве на Краснай плошчы зусім маленькая жменька праваабаронцаў выйшла на мітынг пратэсту супраць уварвання савецкіх войскаў у Чэхаславакію. Сярод 8 можаце ўявіць, як гэта было жахліва. Удзельнікаў была паэтка Наталля Гарбанеўская, якая выйшла з маленькім вазочкам з сваім сынам яшчэ немаўлём і 2 вялікімі плакатамі. Адзін па-чэшску за свабодную незалежную Чэхаславакію, а другі па-руску з вельмі знаёмым нам зместам за вашу і нашу свабоду. Толькі наяўнасць маленькага груднога сына уратавала паэтку і дысідэнтку ад
арышту просто там. А Венслава по свежих следах піша верш про сяброўства на адлегласці, про інтэлектуальнае братство, про культурны супраціў. Ніхто чужы, на свеце не чужы. Бо ўсё, што не збываецца наяве, нябыт рака нясе да той мяжы, дзе ўсе сваімі будзем неўзабаве. Шматлюдны дзень за горадам замоўк, і радуе хрыпіць, бо хутка зліва, і не ўратуюць клямка ці замок ад лета, што ўмірае так імкліва. Якраз з такою познюю парой збіраюцца разгубленыя госці, загубленыя госці. Наш пакой Элізіуму будзе для кагосьці. Хай прывіды у дрымотнай чарадзе між забыццём блукаюць і любоўю, схаваюцца у люстэркавай вадзе і вынырнуць з глыбіняў залюстроўя. Мяжой сусвету будуць іх дамы. Ноч маразамі закуе адлігу, але ў смяротным холадзе зімы не здрадзіць мова, не саступіць ліху. Ім атруцілі думкі, ночы і дні, каваным ботам сталь звініць чакана. Ды ўсё, што замуруюць камяні, іх будучыня знойдзе нечакана. Не веру ў беды, верачы сябрам, бо ў памяці і ўяўнае магчыма, падзелены на ўсіх няісны храм, адлегласць паміж светам і вачыма. Хай зранку ўсё расстане і праміне, і сонца іх сляды з люстэрка змые, ды крокі іх сыходзяцца ўва мне, нібыта паралельныя прямыя. Дажынкі шчодры верасень нясе у горад, што на ўзроўні душ трывае, і восень уваходзіць пакрысе ў чужыя думкі, вуліцы, трамваі. Пагойдваюцца баржы на вадзе, не рвуешся, быў нечым вінаваты. Асенні ліст на ходніку падзе, як рыцарскія гербы вуглаваты. І наступны тэкст, напісаны на 8 гадоў пазней, мудры і балючы, адначасова прызнанне ў любові найпрыгажэйшаму гораду ва ўсходняй Еўропе, як гаворыць Венслава пра сваю родную і любую Вільню, але адначасова гэта прызнанне ў горадзе, дзе страшна жыць, дзе забіваюць людзей і віноўных гэтай смерці не знаходзяць, дзе смерць наступае на пяты тых, хто адважваецца на інтэлектуальную свабоду, як, зрэшты, адбываецца не толькі ў Вільні і не толькі ў Літве. Венслава, магчыма, кагосьці з наіўных лабавых патрыётаў у Літве гэта і раздражняе, будуе масты паміж краінамі і культурамі. Так, з аднаго боку ён апісвае, намікае на 3 загадкавыя смерці літоўскіх дысідэнтаў, а з другога боку згадвае, ставячы ў прысвячэнне да свайго верша Канстанціна Багатырова, расійскага перакладчыка і дысідэнта, загадкава забітага каля сваёй маскоўскай кватэры. І ўсё гэта трымаецца ў вершы Венславы разам з італійскай назвай, пачэрпнутай з боскай камедыі Данте. Гэта першы радок боскай камедыі у беларускім перакладзе Баршчэўскага «Я пасярэдзіне жыцця зямнога». Альбо у Венславы «Нель меццо дель камін ді ностра віта». Я да сваёй сярэдзіны зямной вучыўся ў смерці, бы шкаляр на уроку. І смерць жыла ў пакоі за сцяной, як сваяка трымала ў полі зроку. Я прыручаў, карміў з рукі нібыт, каб не цяпер, не кропка, хоць шматкроп'е. Штораніцы прыносіў краявід, найпрыгажэйшы горад у Еўропе, усходні, дзе чарот гніе наўкол, дзе моляцца нажу і вераць прэмту, дзе машыніст не запаволіць кол, бензін гарыць
і спальвае дашчэнту. Я сэнс у ёй знаходзіў і мараль. Я называў яе сваёй сям'ёю. Я спаў і еў, я жыў у ёй амаль. А звыкнуцца не змог. Не звыкся з ёю. Я адчыняю дзверы ў калідор. Як б'ецца сэрца пад яе аховай. Мой родны край. Так шмат каго памёр, што смерць бывае нават выпадковай. Усё, што я скажу далей пра дзве кнігі і, адпаведна, двух літоўскіх аўтараў, будзе адначасова словамі падзякі і удзячнасці Сергею Шупу, які у сваім праскім беларускім выдавецтве «Весна» выдае кнігу за кнігай, і кожная з іх выглядае незаменнай у сённяшняй беларускай літаратуры. Дзве з гэтых прац, два такія пераклады з літоўскай літаратуры. Сергей Шупа, акрамя таго, што проста паліглот, ладную частку свайго жыцця пражыў у Вільні, і для яго гэтая мова і гэтая літаратура свая, можа быць, амаль настолькі ж, як беларуская. У мінулым годзе у выдавецтве «Весна» у вельмі грунтоўным афармленні, глядзіце, якая эстэцкая вокладка, з'явілася, магчыма, улюбёная літоўцамі кніга. Прынамсі, гэтая кніга узначальвае хіт-парады з сотні улюбёных кніг, прычым першыя месцы ёй даюць як прафесійныя, падрыхтаваныя чытачы, літаратары, літаратурныя крытыкі, так і шырокая публіка. Аўтара завуць Антанас Шкема, раман называецца «Белы саван». Кніга – бліскучая праява высокага еўрапейскага мадэрнізму, які, як выяўляецца, у літоўцаў быў і ёсць, а сёння даступны нам, беларускім чытачам. Аўтар пражыў недоўгае 50-гадовае жыццё і трагічна загінуў напрыканцы. Аўтар быў прадстаўніком багемы, акторам, пісьменнікам, волею лёсу эмігрантам. Народжаны ў Лодзе ў сям'і настаўнікаў, Антанас Шкема зведаў дзве вайны. У першую сусветную сям'я ў эвакуацыі, Варонеж, потым Украіна. Ва ўкраіне адбываецца адно з найтрагічнейшых здарэнняў жыцця – грамадзянская вайна, з'яўленне чырвоных, якія хочуць расстраляць ягонага бацьку і згвалціць ягоную маці. Толькі выпадкова сям'я ўратоўваецца, але псіхічнае здароўе маці надломліваецца. Яе змяшчаюць у псіхіятрычны шпіталь, дзе яна і памерла, і прывід псіхічнай хваробы будзе вісець над пісьменнікам, будзе суправаджаць яго. Потым будзе коўна, багемнае жыццё, азартныя гульні з мэтай паправіць свой матэрыяльны стан, супрацоўніцтва з тэатрамі, гра ў Ковенскім тэатры. А потым зноў трагічныя падзеі, спачатку бальшавікі, а потым нацысты. Мяркуючы па пісьменніцкім выбары, у бальшавіках ён бачыў большую небяспеку, аднак на прапанову ісці ў антысавецкія партызаны адмаўляецца, не знаходзіць у сабе столькі гераізму, таму апынаецца найперш у Нямецчыне, у лагеры для перамешчаных асобаў, а потым у 1949 у Амерыцы. Жыве у Брукліне, займаецца пераважна фізічнай працай, напрыклад, ліфцёрам у нью-ёркскім гатэле, што і адлюстроўваецца ў бліскучым рамане. Шкема належыць да больш ліберальнай, менш патрыятычнай, нацыяналістычнай суполкі літоўскіх эмігрантаў. Менавіта ў такім коле ў Пенсільваніі у 1961 годзе адбываецца урачыстасць з нагоды яго 50-годдзя і 25-годдзя акторскай дзейнасці. Сведкі згадваюць, што на жыццё ён глядзіць аптымістычна і з надзеяй. Вяртаючыся з пенсільванскага свята,
Шкема трапляе ў аўтамабільную катастрофу і гіне. Самы вядомы яго раман аўтабіяграфічны шмат у чым. Аўтар пазычае для галоўнага героя сваё імя. Антанас Гаршва завуць героя. Пазычае галоўнаму герою сваю прафесію. Ён працуе у нью-йоркскім гатэлі ліфцёрам. Кніга, як добры мадэрнісцкі раман, мае нелінейную будову. Мы апынаемся то ў сучаснасці, то ў далёкім мінулым. Амерыканская сучаснасць – гэта тупая, манатонная ліфцёрская праца, востра прыпраўленая любоўным трохкутнікам. Ёсць закаханы герой, ёсць чужая жонка, гатовая адказаць герою ўзаемнасцю, ёсць муж гэтай жонкі і заблытаныя адносіны паміж імі. Адносіны, дарэчы, вельмі інтэлігентныя і дэлікатныя. Дзесьці самаахвярныя, і герой мог бы быць шчаслівым у каханні, каб не прывід нездароўя, які цягнецца за ім з мінулага і разбурае ягонае шчасце. Яшчэ адзін вельмі важны план аповеду – нататкі Антанаса Гаршвы. Ён як бы вяртаецца ў маладосць, вяртаецца ў найважнейшыя кропкі свайго жыцця, згадвае сям'ю і эксцэнтрычнага бацьку, згадвае ваенныя выпрабаванні, згадвае лагер для перамешчаных асобаў і непростыя адносіны з іншымі прадстаўнікамі літоўскай культуры. Ён паэт-ліберал, касмапаліт і ягоны старэйшы калега, класік, кансерватар і патрыёт. Раман напоўнены іроніяй і самаіроніяй. Вельмі іранічныя, напрыклад, згадкі пра байкі, якія ахвотна і не шкадуючы дэталяў апавядае бацька галоўнага героя. Паслухайце. Мой бацька быў чароўным хлусам. Пакуль жыў з маці. Пазней ён перанёс сваю красамоўнасць на настаўніцу нямецкай мовы, і мне больш не даводзілася чуць галантнай гісторыі. Ён вучыўся ў Тыфлісе, у педагагічным інстытуце. Грошай ён не меў, карміўся вінаградам і сырам. Але ён быў элегантны і на апошнія грошы набываў сабе добра пашытую вопратку. У гарадскім садзе падчас вечаровай прагулкі грузінская княжна Чаўчывадзе загадала возніку спыніць запрэжанае 4 белагрывымі коньмі адкрытае ландо. Мой бацька стаяў, прыхінуўшыся да дрэва акацыі ў кветені і курыў доўгую і дарагую папіросу. Каханне нарадзілася з першага позірку. Без словаў мой бацька сеў у ландо. Запрашэнне выпісалі яму чорныя, як смоль, вочы княжны Чаўчывадзе, чырвоныя, як ружа, вусны княжны Чаўчывадзе, белыя, як снег на вяршыні Казбеку, рукі княжны Чаўчывадзе. Гісторыя беззаганнага Язэпа і патыфаравай жонкі паўтарылася. Мой бацька быў ганарысты і незгаворлівы. Я ніяк не разумею, чаму. Ён не паехаў да княжны ў Саклю, ён не захацеў есці прапанаваны ёю шашлык, ён не згадзіўся піць чырвонае віно, што захоўвалася ў закапаных глыбока пад зямлёю бурдюках з авечай шкуры. Ён адмовіўся пацалаваць нават самы маленькі яе пальчык. Ён вылез з ландо і пайшоў сабе па вузкай сцежцы між спічастых скалаў. Унізе была глыбокая цясніна, і княжна Чаўчывадзе загадала возніку, коням і ландо вяртацца адным. І калі яны зніклі за паваротам, яна скочыла ўніз у бурлівы і пеністы церак. Яе цела не знайшлі, імклівыя хвалі цераку знеслі яе ў чорнае або Каспійскае мора. Цяпер ужо не прыгадаю, которое. Каханне памерла, ледзь паспеўшы нарадзіцца, а мой бацька падчас вечаровых прагулак зноў прастойваў у гарадскім садзе, прыхінуўшыся да дрэва акацыі. Маці, выслухаўшы прызначаныя яе ўвазе легенды, часам працэджвала іранічную заўвагу, што на Каўказе ў царскія часы было шмат бедных князёў і княжон,
І некаторыя з іх служылі лёкаямі і афіцыантамі нават у самых танных тыфліскіх рэстаранах, дзе можна замовіць толькі вінаград і сыр. Паглядзіце, як закручвае шкема свой аповед, часам не столькі па законах сюжэтнай прозы, колькі па законах асацыятыўнай паэзіі. І апошняе, пра што мне хочацца распавесці, зусім свежая кніжная навінка, таксама пераствораная Сергеем Шубам. Культавы, улюбёны літоўскі пісьменнік ужо другой паловы 20-го стагоддзя Юргіс Кунчынас і ягоны раман «Тула». «Тула» – жаночае імя, якое дае закаханы герой сваёй любай, імя, якое па-літоўску гучыць «тула» праз доўгае «у», але ж не пладзіць у перакладзе тульскіх асацыяцый. Сергей Шупа робіць доўгае «у» дыфтонгам, і мы маем «тулу». Спадзяюся, так у беларускай культуры яно і замацуецца. Раман не менш, чым у Гавяліса Віленскі. Раман кружыць навокал атмасфернага раёну, які па-літоўску называецца Ужупіс, а па-наску Зарэчча. Раман апавядае пра Зарэчча яшчэ да эпохі адноснай турыстычнай прылізанасці. У часы, калі з'яўляцца там было страшнавата, бо насельнікі вельмі каларытныя. Не менш каларытны сам галоўны герой твору. Бадай што кожная сталая літаратура мае свайго героя інтэлектуала-алкаголіка, героя, здольнага на фізічныя і метафізічныя трыпы ды іншыя падарожжы. Згадайма Венечку Ерафеева альбо героя рамана «Пад моцным анёлам» польскага пісьменніка Ежы Пільха. Разам з тым героя Тулы немагчыма пераблытаць ні з кім. Ён, як бадай што і ягоны аўтар, нонканфарміст савецкіх застойных часоў, герой, у якога з савецкай уладаю найперш эстэтычныя нестыкоўкі, герой, для якога алкагольныя заплывы, размытасць нецвярозай оптыкі ў поглядзе на свет робяцца з свайго роду унутранай эміграцыі, пробай выйсці ў сваё шчаслівае паэтычнае вымярэнне, дзе ў сіле законы магічнага рэалізму, дзе герой можа ўзяць і на хвалі безнадзейнай закаханасці ператварыцца ў кажана, што дае яму праклён і адначасова прывілею палётаў над любым горадам. Горадам, у які ён закаханы настолькі ж, як у сваю любую Тулу. Настолькі, што іх і уявіць цяжка па-асобку, дзе Тула, там і Вільня, там Зарэчча і яго непаўторны геніус Лоцкі. Мы рассталіся, Тула, але толькі тады я і навучыўся ператварацца пры жаданні ў летучую мыш, істоту з птушыным сэрцам і звярынымі зубамі. Гэта я сядаў на твае грудзі, калі ты спала сном без сноў і, прачнуўшыся раніцай, не мела чаго занатаваць у тоўсты сшытак са снамі, спісаны вуглаватым дзявочым почеркам, з дзіўнымі пяцелькамі на літары «У». Яны мне чамусьці нагадвалі спушчаныя штаны гноміка на дзвярах смярдзючай петрылавай прыбіральні. Доўгімі гадзінамі я шнураваў у паветры над рэшткамі раскапанага зарослага старога вадаправоду, над чырвоным дамком гарадскога вадазбору нумар 1, які тырчаў на другім беразе рэчкі. Ён усё яшчэ забяспечвае стары горад падземнымі водамі. Тады я апускаўся на бернардынскую вежу, у вышынях якой архітэктурна закадаваныя гедымінавы калюмны, і адтуль углядаўся ў твае, Тула, былыя вокны. Як і тады, калі ты яшчэ тут жыла, ужо без мяне, і наважуся меркаваць,
без часцінкі сябе. Найчасцей ты прыходзіла, як толькі пачынала цямнець, і адразу клалася спаць, тады я і прылетаў да цябе. Завісаў уніз галавою, пад скляпеннем столі. Яна была ўся ў куродыме, аброслая цёмнымі тлустымі камячкамі, аблепленая сажай, павуціннем, дохлымі мухамі. Я ўлоўліваў ледь чутны пах воску, ваксы, мачы і несвежай ежы. Кухня была побач. Я ўжо толькі глядзеў на цябе тула, не наважваўся загаварыць з той пары, калі я апошні раз прыпоўз сюды з цёмнай філарэцкай вулкі, якая, дзеля таго, што побач не было, філамацкай, растапырвалася і выгіналася ад бальмонскага лесу амаль да самага грыбоўскага дому з чырвонай цэглай, што каля дому нябожчыкаў. Вы ўжо зразумелі, што ў гэтай кнізе шмат вільні, віленскіх завулкаў, віленскіх пахаў, віленскага рытму і атмасферы, дзённых насельнікаў і начных відзежаў, шмат рачулкі, якая агінае зарэчча ужупіс па-літоўску вільняле, па-польску Віленка, па-нашаму, можа, Вілейка, а можа, таксама Віленка. Вельмі апраўданым здаецца даць проста ў кнізе на пачатку і на прыканцы віленскую мапу, на прыканцы агульнейшую, а спачатку падрабязную мапу зарэчча, дзе пазначаныя найважнейшыя месцы падзеяў ці культавыя гарадскія месцы, якія згадваюцца ў спантанных, блытаных і ў гэткіх паэтычных аповедах галоўнага героя. Ёсць тут розныя культуры, ёсць агрэсіўная прысутнасць расійскай мовы. Заўважце, кніга пісалася ў той час, калі па швах разыходзілася, развальвалася ў друзачкі з савецкай імперыі, і здавалася, гэта будзе незваротна. І вось в Украіне трыумфальна Юрый Андрухович стварае сваю маскавіяду з развітальным, іранічным, паблажлівым позіркам наўздагон расіянам, якія адплываюць у іншы бок на іншай льдзіне. Альбо наш Уладзімір Арлоў з падобнымі інтанацыямі стварае сваю сібірскую аповесць. На жаль, лёс гэтых ільдзінак склаўся вельмі па-рознаму. Культуры аўтара Тулы пашанцавала. Болей Украіна, як і Беларусь, усё яшчэ не могуць канчаткова адарвацца ад гэтага свету. Прысутнічае ў рамане і Беларусь на ўзроўні вельмі важнай, але альтэрнатыўнай галоўнаму каханню сюжэтнай лініі. Беларусь уваходзіць у кнігу разам з беларускай мастачкай па імені Марына. Марына прыгожая, чулая, таленавітая, піша вершы на беларускай мове, аўтар лічыць патрэбным гэта згадаць. Разам з тым, гэтая творчая асоба мае фізічны дэфект – горб. Я забыўся сказаць пра адну даволі важную дэталь. Марына была калекай. Як яна нарадзіла гэтага буйнога пузана з амаль квадратнай галавой, не магу сабе ўявіць. Яна сама прызналася: кесарово сечение. Мне сорамна ўспамінаць, як я расчараваўся, калі першы раз я яе ўбачыў. Тады, яшчэ ў войску, а яно пусцілася ў такую далёкую дарогу, дабіралася аж з Баранавічаў. Анёльскі тварык, прыгожыя рукі, поўныя грудзі і горб. Сапраўдны горб, як у маладога драмадэра. Марыне тады ішоў толькі 22 год. Яна была шчырая, весёлая і адкрытая, як і бальшыня мастацкіх натур сярод славянаў. Хоць як я не спрабаваў яе пераканаць, што яе продкі гаварылі толькі па-літоўску, вядома ж дзукійскай гаворкай, і толькі пазней. Яна толькі ўсміхалася, а аднойчы расказала і сваё паданне. Не, яна не нарадзілася гарбатай. Гэта бацька, татуся, вярнуўся аднойчы, злосны, п'яны,
і строс іх усіх з печы. Яны там спалі. Яе хрыбет скрывіўся, вырас гэты горб. І таму татусю яна сёння возіць з гораду падарункі, кашулі, папяросы і плача, бачачы, што ён усё больш співаецца. Расійскі свет з'яўляецца ў жыцці героя у выглядзе вайскоўца, які падвозіць яго падчас аўтастопа з Крыма праз усю Украіну, а потым, відаць, і Беларусь на радзіму. Праляцеўшы, можа, кіламетраў 100, прапар зноў завёўся. Чаму тыя літоўцы вечна нечым незадаволеныя? Іншыя, людзі як людзі, бядуюць разам, але не стогнуць. Чаго, скажы, яны хочуць? Свабоды. Неасцярожна выдухнуў я. І ён раз'юшыўся. Крыху прытармазіўшы, ён рэзка нахіліўся, прычыніў дзверцы і так мяне штурхнуў, што я задам вылецеў з машыны. Сволач! Следам вылетела і моя торба. Мог бы і застрэліць, падумаў я. Але галоўнае ў стыхіі кнігі не палітыка і не сатыра, яе як такой няма. Гэта ўсё частка фантасмагорыі, якую пліце аўтар. Так на начных зарачанскіх вуліцах з'яўляецца эксцэнтрычны прафесар, які малюе палітычныя графіці «Горбі хуй». Гэта зразумела пра Гарбачова і савецкае нежаданне выпускаць Літву на свабоду. Але гэта толькі частка начнога карнавалу экзатычных насельнікаў Вільні. Лейтматыў гісторыі – гэта каханне, кароткія імгненні, шчасце і доўгая немагчымасць быць разам, эмоцыі, якія адначасова захлынаюцца ў алкаголе, адна і тая ж стыхія, якая разнявольвае ўсё чалавечае і творчае, але і непазбежна разбурае цябе і прыводзіць да фіаска. Выснова вельмі празаічная і далёкая ад літаратуры. Старайцеся ўжываць памяркоўна. А вось геніяльную кнігу Тула можна чытаць запоем. Пагатоў цяпер па-беларуску. Завяршаючы гэты агляд, яшчэ раз скажу пра пераклад як пошук скарбаў, якія знаходзяцца проста на адлегласці выцягнутай рукі. Шматлікія беларусы апынаюцца ў Літве, у Вільні, і сярод іх сотні і сотні творчых людзей, дзесяткі літаратараў. І пазітыўныя тэндэнцыі я бачу, што беларускія літаратары, апынуўшыся сёння ў Літве, паціху пачынаюць вучыць вельмі непростую літоўскую мову. І аўтар гэтых словаў, гледзячы проста ў стужку сваіх сяброў на Фейсбуку, бачыць, як, скажам, літаратурны крытык і неабыякі паэт Ціхан Карнікевіч пачынае перакладаць і выкладваць вынік сімпатычных сучасных літоўскіх паэтаў. Альбо паэт і перакладчык Ігар Кулікоў, таксама апынуўшыся ў Вільні, пачынае перакладаць вершы аднаго з найулюбёнейшых літоўскіх паэтаў Генрікаса Радаўскаса. Сапраўды, нас сёння волей лёсу падзеліла, папараскідвала па свеце, па розных краінах. Але паўсюль, дзе мы ёсць, дзе мы апынаемся, мы мусім скарыстацца нашым вымушаным выгнаннем. Скарыстацца, адкрываючы мову і культуру тых краінаў, дзе мы апынаемся. У тым ліку, перакладаючы з мовы, якая, прымаючы нас, гучыць навокал. І калі перакладчыку пашанцуе, зробіцца фактам беларускай літаратуры і беларускай культуры. Мы непазбежна вернемся дадому, але вернемся узбагачаныя новым досведам. Досведам кантактаў з краінамі, якія нас прынялі і якія нам адкрыліся. Вернемся дадому з вынікамі гэтых кантактаў. Спадзяюся, у найбліжэйшыя гады прысутнасць
літоўскай літаратуры па-беларуску ў Беларусі будзе множыцца і множыцца. Памятайма, што пераклад гэта найперш не альтруізм, не толькі удзячны паклон іншай культуры. Гэта кантрабанда на сваю культурную тэрыторыю. Гэта інвестыцыя ў сваю культуру, якая непазбежна дасць плён, натхніўшы ўжо беларускіх чытачоў. Дзеліцеся, сябры, калі ласка, гэтым відэо, глядзіце на спасылкі пад гэтым відэо. Яны вядуць на сайты выдавецтваў да кніг, пра якія мы гаворым. Чытаема сваю літаратуру і чытаема сусветную па-беларуску, якая такім чынам таксама робіцца часткаю нашай культуры. Жыве Беларусь!